Радий вас бачити і чути. І от, власне, я не думаю, що аж такі раді бачити і чути були оцих от мігрантів польські прикордонники, коли з ними зустрілися на межі от Польщі і Білорусі. Знову ж таки, ми давно не бачили чогось подібного, але раніше таке траплялося і навіть в більших масштабах, коли мало не тисячі цих мігрантів із Білорусі перли в бік Польщі, в бік Литви, намагалися проникнути на територію Європейського Союзу, і на якийсь час це нібито зупинилося. Таких принаймні великих груп ми не фіксували. Може, були поодинокі випадки. Чому зараз знову ми бачимо таку активність і хто за цим стоїть? Ну, у мяне два тлумачэння. Першае — это прыйшла весна, да? Але направду вы маеце рацыю, не спыняўся гэты плынь мігрантаў, яна не спынялася. Былі толькі 2 дні за ўвесь апошні час 2021 года, калі не было ніводнай спробы штурмаваць польскую мяжу. 2 дні. А так 10, 15, 20, да, яны заўжды спрабуюць гэтую мяжу перайсці. Ну і я асабіста бачу тут дзве добрыя навіны. А першая добрая навіна заключается ў тым, что рэжым нічога не прыдумаў новага. Да, вось мы бачылі гэты натоўп мігрантаў 2 гады таму. Вось ён жа, ну, людзі іншыя, да, але тактыка і тое, што яны хочуць зрабіць, яны тыя самыя, да. Нічога новага ў гэтым плане мы пакуль што не пабачылі. Другая добрая навіна заключается ў тым, што і еўрапейцы ўсё гэта ўжо бачылі. Я маю на увазе памежнікаў еўрасаюзаўскіх і ў Польшы, і ў Літве, і, безумоўна, падрыхтаваліся і гатовыя такія атакі адбіваць. Ну, то бок відавочна, тут есть спроба яшчэ больш падняць стаўкі, да, нагадаць, что акрамя там ядерной зброі, акрамя Пуціна за спінай, ёсць вось яшчэ гэтыя несчастныя грамадзяне азіяцкіх і афрыканскіх краінаў, якія ў Беларусі чакаюць магчымасці патрапіць у Еўросаюз. Вось, але з іншага боку, ну, еўрапейцы, як мы бачым, яны гатовыя, яны сабралі, падцягнулі там аператыўна памежнікаў і, ну, самі выбіраюць у выніку, каго пусціць, каго не пусціць, у якой колькасці і так далей. Бок, у прынцыпе, ну, ёсць відавочны намер яшчэ папужаць, ёсць з іншага боку відавочныя магчымасці все ж таки не спужаць. В той же час, приблизно в тому ж районі, в чотирьох областях Білорусі поруч з кордоном з Польщею і з Україною відбуваються чергові військові навчання. От як повідомили в Міністерстві оборони Білорусі, з 9 по 11 квітня, тобто, ну, буквально вчора, сьогодні от відбувалися ці, напевно, сьогодні ще відбуваються ці навчання із стрільбою, де відпрацьовують певні підрозділи білоруської армії відбиття наступу умовного противника, знищення незаконних збройних формувань, вогневу підтримку військ і так далі. Все це фактично відбувається на тлі заяв Лукашенка про те, що країна готується до війни. Це вже ми бачимо практичний такий прояв цієї підготовки Білорусі до війни. Чи щось інше? Зрештою, Білорусь впродовж останніх років не припиняла, таке враження, в військові навчання. Це нон-стоп відбувається. От як штурми мігрантів польського кордону, так само паралельно в тих же районах відбуваються поруч на полігонах нон-стоп військові навчання. Ну так, я хотел сказать, что прокомментовать можно было прыкладна так же. Вучэнні, ну, на жаль, калі Россия напала на Украину с тэрыторыі Беларусі, там таксама былі вучэнні, якія не скончыліся, расійскія войскі не выйшлі там і так далей. Вось, але прыкладна з таго часу вось нагнетаецца гэта атмасфера войны, адбываюцца гэтыя вучэнні і нечаму там вучацца, да, беларускія салдаты, беларускае войска. Ну, гэта таксама такі элемент ціску. І ведаеце, што, ну, вот я гучу, здаецца, неяк заспакаяльна, і гэта ўсё здаецца дробязі, да, але ўсё ж таки расслабляцца нельга. І з іншага боку, гэты урок, мне здаецца, і ва Ўкраіне, і ў Еўросаюзе таксама вывучылі, да? Тое, што гэты весь ціск і вучэнні, і мігранты, і шмат што іншае, і абыход санкцый, яны не спыняюцца. Ён добра дае зразумець, хто такі Лукашенко, і еўрапейскія міністры там замежных спраў, напрыклад, яны кажуць гэта ў адкрытую, таму што могуць сабе дазволіць. Я упэўнены, што ў Киеве гэта таксама разумеюць, хаця, ну, і мы бачым, што нейкі дыялог паміж Киевом і Мінскам адбываецца, але дыялог таксама ў практычнай стадыі. Там як грамадзянам Украіны праз Беларусь праехаць з Расіі, каб ім не перашкаджалі, і у якім стане там трымаюць затрыманых украінцаў у Беларусі і так далее, і так далее. Ось, але я думаю, что, не гледзячы на тое, что украінцы вымушаныя камунікаваць з Лукашэнкам і яго міньёнамі, ну, там таксама разумеюць, что вось гэтая дыктатура, яна не змяняецца, і колькі Лукашэнка будзе ва ўладзе, столькі будуць мігранты, столькі будуць вучэнні і напружанасць на межах Беларусі з Украінай і з Еўросаюзам. Ну і што пакуль ён ва ўладзе, рашэння гэтай праблемы Беларусі не будзе, значит, трэба яго нейкім чынам мяняць. Як в такому випадку розуміти заяву Міністерства закордонних справ Великої Британії, яке днями порадило своїм громадянам Великої Британії утриматися від подорожей до Білорусі в зв'язку з можливим початком війни на території країни? От я зацитую: МЗС рекомендує відмовитися від будь-яких подорожей до Білорусі. Російські військові дії відбуваються і в Білорусі, і існує ризик, що безпосередній конфлікт, пов'язаний з війною в Україні, може поширитися на Білорусь. Чи це означає, що дійсно всерйоз в Лондоні вважають, припускають, що дійсно якась агресія може початися, військові провокації на білоруській території, тому британцям не бажано там перебувати? Бачыў недавно в адным прафесійным чаце такі запыт, маўляў, замежнік, да, ён шмат разоў за апошні час бываў ва Украіне і пытаецца, ці бяспечна яму ехаць у Расію па справах таксама. А ці от там памежнікі штампікі глядзяць, значит, ці яны вывучаюць, куды ты ехаў раней, да? Ну і гэта, зразумела, кандыдат у абменны фонд Пуціна для того, каб пасля паспрабаваць выцыганіць нейкіх сваіх грамадзянаў, затрыманых там у Еўропе за злачынства. Таму я вельмі разумею папярэджанне ад брытанскага МЗС, ну і не разумею брытанцаў, якія, відаць, ну, ёсць такія, да, калі такое папярэджанне ёсць, якія збіраюцца, ну, вандраваць у Беларусь, па справах ехаць у Беларусь. Ну, гэта ўсё кандыдаты на затрыманне. Ну і мы бачылі, як затрымліваюць там, могуць і подкінуць наркотыкі, да, могуць і іншыя якія-небудзь нагоды, могуць у брытанцы телефон праверыць. Яны, канешне, не будуць гатовыя до гэтага, да, яны до такого не прызвычаліся, і, конечно ж, там знойдзецца что-нибудь забаронена, а калі не знойдзецца, дык іх просто подпішуць на які-небудзь экстрэмісцкі канал, каб пасадзіць за краты, затрымаць і гэтак далей. Ну, ад такой краіны, як сённяшняя лукашэнкаўская Беларусь, як і ад пуцінскай Расіі, любы замежнік, у якога ёсць галава, мусіць трымацца падалей, пакуль там працуюць такія рэжымы. І калі не хапае уласнага розуму у грамадзянаў Великобритании, да, ну, то няхай МЗС подключится. Мы недавно бачылі, что слова на ветер гэтай структуры не кідаюць, яны папярэджвалі сваіх грамадзянаў 8 сакавіка про тое, что у России есть небяспека терактаў, і амбасада ЗША такую выставляла папярэджанне, да, і брытанцы. Вось, і тэракт сапраўды адбыўся, нягледзячы на тое, што на гэта папярэджанне не звярнула увагу там расійская ФСБ і гэтак далей. Ну, калі сёння папярэджваюць, што нельга ў Беларусь ездзіць, то, ну, я б, конечно, прыслухаўся. Так, на такі дійсно попередження варто звертати увагу. Тут ви маєте абсолютну рацію, Павле. Дякую вам за цю розмову. Павло Свердлов з нами був на зв'язку. Обговорювали ми ситуацію в Білорусі.